захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Фёдор Алексеевич Бакунин, советский военачальник, генерал-майор, удзельнік Магілёўскай абароны. 61-й стралковы корпус, які ўзначальваў генерал-майор Бакунин, удзельнічаў у Смаленскай бітве, падчас якой вёў абараняльныя дзеянні ў раёне Магілёва ў ліпені 1941 года. У канцы месяца корпус трапіў у акружэнне. Фёдор Бакунин вырашыў прарывацца з яго, каб трапіць да лініі фронту. На чале групы, якая налічвала 140 чалавек, ён здолеў дабрацца да места дыслакацыі савецкіх войскаў. У 1944-м генерал-майор Бакунин зноў апынуўся ў Беларусі. Падраздзяленне, якім ён камандаваў, прымала ўдзел у беларускай і прыбалтыйскай наступальных аперацыях. Свой баявы шлях Фёдор Алексеевич завяршыў ва ўсходняй Прусіі. У ліпені 1945 года корпус пад яго камандаваннем быў пераведзены ва ўральскую ваенную акругу. Магілёў шануе памяць свайго абаронцы. Імя ураджэнца Татарстана Фёдора Алексеевича Бакунина носіць адна з гарадскіх вуліц. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.